Самое важное и цікавае ў рэпартажах наших корреспондентов. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Польшча аднавіла работу пунктаў пропуску на мяжы з Беларуссю. Першы транспарт праехаў праз дзяржаўную мяжу роўна ў гадзіну ночы. У Віцебскую інспектары працы галіновых прафсаюзаў пракансультавалі грамадзян па працоўным заканадаўстве. Адпрацоўка ўзаемадзеяння ў адзіны дзень бяспекі пляцоўкай маштабных тактыка-спецыяльных вучэнняў стаў Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт. У цэнтры ўвагі якасць жыллёва-камунальнага абслугоўвання насельніцтва. Члены Савета па ўзаемадзеянні органаў мясцовага самакіравання пры Савеце Рэспублікі Нацыянальнага сходу Беларусі на чале са старшынёй Наталіяй Качанавай наведалі Новополацк. У нарадзе прыняў удзел кіраўнік паўночнага рэгіёну Александр Суботін. У рамках выязнога пасяджэння госці ацанілі ўзровень гатоўнасці міжрэгіянальнага комплексу па захоўванні і перапрацоўцы адходаў. На завяршальным этапе будаўніцтва тут ідуць пусканаладачнай работы. Каля 40% тэхнікі беларускай вытворчасці. Праект плануюць здаць у лістападзе. Пасля ўводу ў эксплуатацыю на комплексе будуць створаны больш за 150 працоўных месцаў. Порядка 220-30 тысяч населения будет обслуживаться на этом комплексе, и весь объем образования отходов будет здесь перерабатываться. Помимо этого, это еще отходы, которые образуют наше предприятие. Данный объект позволит нам расширить спектр значительный по переработке отходов, привести его в современное технологическое состояние, применять новые технологии и методы как сортировки, так и переработки отходов. Удзельнікі выязнога пасяджэння абмеркавалі меры па паляпшэнні жыллёва-камунальнага абслугоўвання насельніцтва, удасканаленне падыходаў і механізмаў. Міністр жыллёва-камунальнай гаспадаркі Беларусі адзначыў, што на дадзены момант найбольш эфектыўна працуе структура Віцебскай вобласці. На нарадзе разгледзелі вопыт Шумілінскага района, Новополацка і Брэсцкага рэгіёна. Много делается в нашей стране, решая задачи, которые стоят перед предприятиями жилищно-коммунального хозяйства, потому как это всегда действительно особый показатель в работе местных органов власти и в целом стране. Много сделано в вопросах капитального ремонта жилфонда, в вопросах благоустройства и наведения порядка, в вопросе передачи специализированным организациям тех объектов, которые находились на балансе ЖКХ, наверное, может быть, не всегда правомерно. Не обошло вниманием разговор о службе 115. Исходя из анализа тех заявок, которые поступают на эту службу, мы видим, а что же сегодня в данном населенном пункте волнует наше население в части, касающейся услуг, жилищно-коммунальных услуг. Удзельнікі пасяджэння ўшанавалі памяць герояў Вялікай Айчыннай вайны. Ля мемарыяльнай дошкі яны змагаліся за радзіму. Адбыўся ўрачысты мітынг. У знак павагі і ўдзячнасці героям, што мужна змагаліся за свабоду і незалежнасць Айчыны, усклалі кветкі. Сёння ўначы Польшча аднавіла работу пунктаў пропуску на мяжы з Беларуссю. Першы транспарт праехаў праз дзяржаўную мяжу роўна ў гадзіну ночы. Беларускія пагранічнікі загадзя пачалі афармленне. Мяжа цяпер адкрыта і на чыгуначным пункце пропуску. Польскі дысідэнт, экс-суддзя Томаш Шмідт назваў рашэнне аб закрыцці мяжы нелагічным і нават неразумным. Па яго меркаванні афіцыйная Варшава усвядоміла, што здзейсніла памылку. Гэта ўдарыла па эканоміцы Еўрасаюза. Акрамя таго, польскі бізнес панёс страты. Перавозчыкі збіраліся пратэставаць. У грамадзян гэта выклікала абурэнне. Таму адкрыццё мяжы стала хутчэй неабходнасцю. Очень рад, что открыта граница, потому что польские власти понимали, что сделали ошибку. Это только что-то начинается, чтобы наладить хорошие отношения. Но как будет дальше, посмотрим, потому что уже людям надоело в Польше, что это закрыты границы с Беларусью, в том числе, закрыты все переходы в районе Подляsia, это Białystok. И этот район, а там многие бизнесы просто упали через такие решения польских властей. Есть очень большой негативный эффект для Польши, потому это первое потеряние денег. Это касается этой пути с Китая. Но второе, это тоже Китай так теперь смотрит, насколько можно доверять польской власти. Потому что решение было, ну, честно сказать, не совсем умное.
На беларуска-польскай мяжы Томаш Шмідт пагаварыў з грамадзянамі, што вярталіся з суседняй краіны і ў ліку першых аказаліся ў пункце пропуску. Яго цікавіла, што наконт сітуацыі на мяжы пішуць у польскай прэсе і наколькі вялікая чарга ўтварылася на ўезд у Рэспубліку Беларусь. Не боитесь, что не вернетесь? Что снова закроют? Ну, не знаю. Все может быть, не знаю. Может, сейчас как это произошло, так вот спонтанно так вот за 2 дня там сообщили, то как бы опасения есть такие внутренние. Ну да. Ну, оставайтесь у нас тогда. Надеяться будем, что может не будет повторяться. Нагадаем, Польшча закрыла мяжу з Беларуссю ноччу 12 верасня па афіцыйнай версіі па меркаваннях бяспекі з-за беларуска-расійскіх вучэнняў «Захад-2025». Пункты пропуску не функцыянавалі на працягу 2 тыдняў. За апошнія 2 тыдні ў полацкім пагранатрадзе адзначылі рост пасажырапатоку праз пункт пропуску Грыгароўшчына на беларуска-латвійскай мяжы. Гэта звязана з тым, што пункты пропуску на мяжы з Польшчай былі закрытыя і патрапіць на тэрыторыю ЕС можна было толькі праз іншыя еўрапейскія краіны. Асабліва ўзрасла колькасць турыстычных аўтобусаў. Штодзень полацкія пагранічнікі афармлялі іх каля 40. Гэта ў 5-6 разоў больш звычайнага. Это в первую очередь связано с тем, что литовская сторона не принимала автобусы, которые совершают нерегулярные перевозки. И во-вторых, весь пассажиропоток переориентировался с польского направления на прибалтийское. В частности, через пункт пропуска Григоровщина, сопредельный пункт пропуска Патерниеки. Напомню, что 2023 года пункт пропуска Урбаны с нашей стороны, по вине сопредельной стороны пункт пропуска Силины закрыт. И также пункт пропуска Видзе на границе с Литвой. Сопредельный пункт пропуска Тверячус был закрыт, соответственно, выбор остается только один лишь пункт пропуска Григоровщина на границе с Латвией. Мы были готовы к возрастанию пассажиропотока, нами были переориентировано количество смен пограничных нарядов, были усилены отдельные направления, дабы мы могли быстро и качественно оформлять лица и транспортные средства. Сопредельная сторона не соблюдает достигнутой ранее договоренности. Это касается как грузового транспорта, так и легкового. Мы отмечаем тот факт, что эта тенденция уже последних несколько лет наблюдается, и повлиять на нее могут, возможно, лишь только политики, которые находятся в Европе. З пачатку года ў пункце пропуску Грыгароўшчына на беларуска-латвійскай мяжы правам бязвізавага ўезду ў Беларусь скарысталіся больш за 111 тысяч грамадзян Еўрасаюза. Гэта больш, чым летась. Акрамя таго, полацкія пагранічнікі затрымалі звыш 130 парушальнікаў заканадаўства, у тым ліку 16 чалавек, якія спрабавалі нелегальна перайсці дзяржаўную мяжу. У асноўным гэта выхадцы з азіяцкіх краін. Узбуджаны некалькі крымінальных спраў за арганізацыю нелегальнай міграцыі і спробу перайсці мяжу па падробных дакументах. Працягваем выпуск. Прававая дапамога. У Віцебску інспектары працы галіновых прафсаюзаў пракансультавалі грамадзян па працоўным заканадаўстве, дапамаглі разабрацца ў нюансах сямейнага і пенсійнага права. Прафсаюзны прававы прыём арганізавалі пасля працяглага летняга перапынку. Кансультацыі прайшлі ў арганізацыях прафсаюзаў, а таксама на тэрыторыі буйных прадпрыемстваў. Работнікі звярнуліся да юрыстаў па пытаннях, звязаных з абаронай працоўных правоў і сацыяльна-эканамічных інтарэсаў. У выпадку, калі праблема патрабуе вывучэння, спецыялісты бяруць яе на кантроль. Я многодетная мать, лауреат премии Цуналобова Марченко. Я пришла уточнить такой вопрос, имею ли я право на перерасчет своей пенсии, потому что я продолжаю работать, уже 44 года работаю на скорой помощи. И хотела бы уточнить этот вопрос. Мне вызвались помочь. Совместно было принято решение в написании заявления в Управление социальной защиты администрации Октябрьского района. Будет оказана помощь и поддержка Елене Сергеевне. За 5 месяцев этого года проведено 5 приемов. Они проводились абсолютно во всех районах. Более 600 разъяснений по различным вопросам, на которые задавали люди. Как правило, это контрактная система, расторжение или продление трудовых договоров,
Это система труда и отдыха, правила предоставления отпусков трудовых, неурегулированные отношения с нанимателем, трудовые споры. Рэспубліканскі прафсаюзны прававы прыём – гэта і індывідуальныя кансультацыі, і правядзенне гутарак па прававой асвеце. Удзел у іх прымаюць таксама работнікі пракуратуры. Такое ўзаемадзеянне дазваляе аператыўна вырашаць пытанні, якія ўзнікаюць у людзей. У рамках Дня прававой асветы і прававой культуры запланаваныя сустрэчы ў працоўных калектывах. Размова пойдзе пра рэжым працы і адпачынку. Адпрацоўка ўзаемадзеяння экстранных службаў, павышэнне ўзроўню гатоўнасці да надзвычайных сітуацый і інфармаванне насельніцтва пра правілы паводзін падчас пажару. У адзіны дзень бяспекі пляцоўкай маштабных тактыка-спецыяльных вучэнняў стаў Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт. Па легендзе, у бібліятэцы ВНУ адбылося ўзгаранне. Агонь пачаў распаўсюджвацца, ёсць пацярпелыя. Плошча ўзгарання амаль 400 квадратных метраў. Неабходна знайсці і выратаваць людзей, арганізаваць эвакуацыю. У ліквідацыі умоўнай надзвычайнай сітуацыі задзейнічаны каля сотні ратаўнікоў і 18 адзінак пажарнай тэхнікі. Акрамя таго, медыкі, праваахоўнікі, электрыкі, спецыялісты Чырвонага крыжа. Усяго падчас вучэнняў з будынка універсітэта эвакуіравалі больш за 700 чалавек. Месца для правядзення заняткаў супрацоўнікі МНС выбралі не выпадкова. Здесь недавно был, скажем так, пожар, возгорание, поэтому в качестве практического примера и практической какой-то отработки действий персонала при возникновении пожара, студентов в том числе, мы выбрали именно этот объект. На сегодняшний день мы справились, пожар потушен в максимально короткие сроки, все пострадавшие были обнаружены, эвакуированы, спасены, переданы бригадам скорой помощи. Все действия, они направлены именно на обучение. Вучэнні з эвакуацыі ў адзіны дзень бяспекі прайшлі па ўсёй краіне. У месцах масавага знаходжання людзей размясціліся інтэрактыўныя пляцоўкі, арганізавалі трэнінгі і майстар-класы, каб навучыць элементарным правілам бяспекі дома, на працоўных і ў грамадскіх месцах. Арыентавацца ў прасторы, чытаць па сістэме Брайля, пазнаваць свет з дапамогай сучасных мабільных сродкаў. Традыцыйны абласны конкурс па элементарнай рэабілітацыі людзей з інваліднасцю па зроку «Новы статус» арганізавалі ў Віцебску. У ім прынялі ўдзел больш за 30 чалавек з усіх раёнаў вобласці. Конкурсныя выпрабаванні праходзілі на базе аддзялення сацыяльнай рэабілітацыі інвалідаў па зроку і з парушэннем слыху Віцебскага пансіяната «Дзвіна». Удзельнікі прадэманстравалі навыкі карыстання сучаснымі мабільнымі сродкамі рэабілітацыі. Уменне ў паўсядзённым жыцці абыходзіцца без сторонней дапамогі. Надо было с помощью телефона прочитать QR-код, прочитать плоский текст, и распознать купюры. Тоже с помощью телефона. В большинстве я справился. Не один раз уже был на реабилитации. Вот это дало мне базу знаний, которые мне в данный момент на этом конкурсе помогли. Этот конкурс развивает в наших людях мобильность, развивает уверенность, развивает коммуникабельность и позволяет нашим людям чувствовать уверенно себя в пределах города и вообще в любом коллективе. Есть возможность себя проявить каждому незрячему человеку или человеку с ослабленным зрением. База Витебского социального пансионата на Двине для проведения этого конкурса выбрана не случайно. Ведь именно здесь создано отделение реабилитации и абилитации людей с инвалидностью, где порядка 500 человек проходят реабилитацию, в том числе люди с инвалидностью по зрению. Конкурс ладзіцца на працягу больш як 10 гадоў. Для людзей з праблемамі зроку гэта цудоўная магчымасць навучыцца і ўдасканаліць практычныя навыкі авалодвання сучаснымі мабільнымі сродкамі рэабілітацыі. Махляры пакінулі 2 жыхарак паўночнага рэгіёна без грошай і з крэдытамі. Па тэлефоне зламыснікі прадстаўляліся супрацоўнікамі Белпошты, Фінманіторынгу і Камітэта дзяржбяспекі. Гісторыя пачыналася паведамленнем пра быццам бы атрыманае паштовае адпраўленне, а скончылася пагрозамі ва ўзбуджэнні крымінальнай справы. Ахвяры перавялі ашуканцам усе свае зберажэнні.
Однако этого преступникам оказалось мало, и они отправили женщин в банк оформлять кредиты. К слову, одна потерпевшая выполнила указания. Вторая получила одобрение на получение кредита, однако от опрометчивого поступка ее отговорил сын. Женщина отказалась от кредита и обратилась в правоохранительные органы. Таким образом, потерпевшие лишились почти 24 тысяч рублей. Следователи допросили женщин, осмотрели их мобильные телефоны. Переписка с мошенниками приобщена к материалам уголовного дела. Узбуджана крымінальная справа за махлярства, здзейсненае ў буйным памеры. Следчыя працуюць над устанаўленнем асоб зламыснікаў. Напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. Чэмпіянат абласной арганізацыйнай структуры беларускага фізкультурна-спартыўнага таварыства «Дынама» па валейболе завяршае спартакіяду «Спартыўнае братэрства-2025». У турніры выступаюць 9 калектываў сілавых ведомстваў. Арганізатары падзялілі ўдзельнікаў на дзве падгрупы, у якіх каманды гуляюць па кругавой сістэме. У фінале спаборніцтваў па 2 лепшыя калектывы разыграюць медалі чэмпіянату. Адзін паўфіналіст ужо вядомы, гэта каманда ўпраўлення Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. У падгрупе Б ратаўнікі не прайгралі ніводнай партыі. У падгрупе А 3 калектывы, камітэт судовых экспертыз, міліцыянеры і дэпартамент аховы вядуць барацьбу за пуцёўку ў фінальную стадыю спаборніцтваў. На площадке у нас царит нешуточная борьба. Каждая команда показывает хорошую физическую подготовку, командный дух и волю к победе. Но то, что касается наших целей, это, конечно, популяризация волейбола, популяризация здорового образа жизни, укрепление корпоративных связей, ну и определение, конечно, сильнейших. Мы тренировались периодически 3-4 дня в неделю, последние, наверное, 2 месяца, 3. Я считаю, фаворитами мы должны стать, в призовые места точно войти, а там уже как мячик покатится. Это мое второе участие, так как я молодой сотрудник. 2-й год только участвуем. Пока до призов не получилось добраться, но с каждым годом будем совершенствоваться и пытаться залезть все выше и выше. Призеры и пераможцы чэмпіянату абласной арганізацыйнай структуры БФСТ «Дынама» па валейболе стануць вядомыя ў пятніцу, 26 верасня. Важные и самые цікавые новины с жыцця Витебской области доступны ў интернете. Особные сюжеты, целые выпуски новин, актуальные и популярные проекты телерадиокомпании «Витебск» можно найти на официальном сайте vtv.by. Заходите и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Долучайтесь до нас у социальных сетках и мессенджерах. На гэтым выпуск новин завершаны. Я с вами развітваюся. Усяго добрага. Убачымся у эфиры. По информации Витебска-Облгидромета, у ближайшие сутки по области переменная облачность без опадков. Ночью и раницей у особных районах слабый туман, ветер полночно-заходний, заходний 2,7 метров за секунду. Ночью заморозки 0-5, температура повітря днем плюс 12, плюс 17. У Витебску ночью малооблачно, днем переменная облачность без опадков. Ветер полночно-заходний, заходний 2,7 метров за секунду. Ночью заморозки 0-2, температура повітря днем плюс 13, плюс 15.